Кажуць, што чыста не там, дзе прыбіраюць, а там, дзе не забруджваюць. На жаль, да гэмільшэн гэта адносіцца не заўсёды. Пасля раставання снегу гэта асабліва бачна. Прычым не трэба быць прафесійным эколагам, каб канстатаваць, гэта элементарная адсутнасць культуры ў мясцовых жыхароў. Яшчэ горш сітуацыя на тэрыторыі каля вадаёмаў і ў прыгарадных лясных масівах. Актуальная тема на сегодняшний день – это соблюдение природоохранного законодательства. Это содержание мини-полигонов, недопущение несанкционированного размещения отходов на территории лесного массива, за пределами населенных пунктов. Ну и самое актуальное – это на сегодняшний день, когда уже наступила теплая погода, это недопущение загрязнения водных объектов. За прыкладам далёка ісці не трэба. Возера Абкомаўскае практычна ў цэнтры горада. Нягледзячы на наяўнасць кантэйнераў, смецце ляжыць літаральна праз кожныя 2-3 метры. На вадаёме пустыя пластыкавыя бутэлькі. Звычайна парадак у такіх месцах наводзіцца падчас суботнікаў сіламі тых жа студэнтаў. Маладыя людзі нават устанаўліваюць спецыяльныя аншлагі, якія потым зноў знішчаюць адпачываючыя. І ўсё пачынаецца спачатку. Даволі шмат смецця сёння і на ўчастках, якія бясплатна перададзены пад індывідуальнае будаўніцтва. Прычым на некаторых тэрыторыях такая сітуацыя назіраецца ўжо не першы год. У землеўпарадкавальнай службе імкнуцца разумець кожнага, але ёсць закон. Калі на працягу года будаўніцтва не пачыналася, участак перадаецца іншым ці выставляецца на аукцыён. Нельга сказаць, што гэта масавая з'ява, але і рэдкімі выпадкі негаспадарлівых адносін да зямлі назваць таксама нельга. Для этого есть спецыяльная працэдура, спецыяльны парадак, да? Вносіцца прадпісанне, даецца срок на занятие. Если не приступает, то изымается. По итогам прошлого года было изъято у граждан более 300 таких участков. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».